Вы давно, Светлана, были у кинотеатра и глядели кино? Давно. Ну як давно? Може, у 2023-м з дітьми ходила на другую частку «Аватара», я так думаю. Просто для дітей. Сама ніколи. Ну, ви зараз побудемо у кіно. Дякую вам. Ведаеце, што люблю больш за ўсё? Маўчаць. І я. І я так само. Калі вы зразумелі, што жывяце ў дыктатуры? Уявіце, што ваш дыктатар з'ехаў. Ці зляцеў. Альбо сышоў праз масавыя пратэсты. Пераможцы пішуць гісторыю, хіба не так? У першы дзень усе проста шчаслівыя. У момант, калі я гэта ўбачыў, у мяне было такое адчуванне, быццам бы я ніколі ў жыцці не быў настолькі спакойным. Добра памятаю свайго дзядулю. У яго сапраўды былі слёзы на вачах. Калі дыктатар сыходзіць, перш за ўсё насалоджвайцеся гэтым пачуццём. І я пакуль на гэтым этапе. Гэта венесуэльскі ром, які мы пілі з дзядулем, калі Мадуры больш не было ў краіне. Уявіце, што гэта адбылося ў Беларусі. Сёння ўвечары прэзідэнт Беларусі вырашыў уцячы з краіны і збег у Расію. Заўтрашні дзень не будзе вельмі радасным. 3 студзеня Габрыэлу разбудзіў званок ад бацькоў. У Берліне было 8 раніцы, а ў Каракасе 2 гадзіны ночы. Бацькі Габрыэлы казалі, што чуюць выбухі і што неба над горадам патрулююць ваенныя самалёты. Падзея, якую мы спадзяваліся ўбачыць столькі гадоў, дзякуючы дзеянням узброеных сіл ЗША, адбылася ўсяго за 20 хвілін, менш чым за гадзіну. У той дзень я патэлефанавала бацькам, патэлефанавала сваёй сям'і. Мой дзядуля быў у Каракасе, бо былі навагоднія святы. Ён праводзіў час разам з маёй сям'ёй і, думаю, я баялася больш, чым яны. Яны проста крычалі ад радасці, што Мадуры больш няма ў краіне, калі я паведаміла ім навіны. Добра памятаю свайго дзядулю. У яго сапраўды былі слёзы на вачах. Некалькі тыдняў таму яму споўнілася 80. Ён бачыў, як гэтая сістэма разбурыла нашу краіну. Ён сам перажыў усё гэта. Ён на ўласныя вочы назіраў заняпад нашага грамадства і эканамічны крах Венесуэлы. Таму для яго гэта быў асаблівы момант. Я спрабавала сачыць за тым, што адбывалася цягам дня. Праз некалькі гадзін падалося, што ўсё стала больш бяспечным, бо, відавочна, узброеныя сілы ЗША не сустрэлі супраціву, і ніхто не ўмяшаўся ў тое, што зрабілі Злучаныя Штаты. Я адчула крыху больш спакою і палёгкі. Падумала, так, мы не ведаем, што будзе далей, але сёння ў нас ёсць падстава для святкавання. Справа не ў празмерным аптымізме, а ў тым, што для венесуэльцаў гэта сапраўды вельмі важная падзея. Потым я адкрыла бутэльку рому Памперо, яшчэ раз патэлефанавала бацькам, дзядулю, і мы налілі сабе па чарцы. Я выпіла шот, дзядуля выпіў шот, і мае бацькі таксама выпілі трохі рому. Гэта той самы ром Пампера, які мы пілі разам з дзядулем. Гэта венесуэльскі ром. Мой дзядуля вельмі любіць ром, і ў тую ноч, калі Мадуры ўжо не было ў краіне, яму сапраўды патрэбны быў невялічкі шот. Мы выпілі яго ў чыстым выглядзе, таму што ён занадта добры, каб змешваць з чымсьці іншым. Глядзіце, можаце адчуць водар. Так, ён вельмі добры. Але зараз мы не будзем піць, мы працуем. Не маю мяне бутэлькі рома, але я ўпэўнена, што амаль у кожнага беларуса назапашана бутэлька шампанскага. Людзі ўсё яшчэ пытаюцца, калі гэта нарэшце стане тым самым сапраўдным транзітам, на які яны спадзяваліся і які святкавалі 3 студзеня, калі мы ўбачылі па тэлевізары Мадуру ў аранжавым турэмным камбінезоне.
Цяпер Венесуэлай кіруе Дэльсі Радрыгес. Яна выконвае абавязкі прэзідэнткі Венесуэлы, а напярэдадні інтэрвенцыі ЗША была віцэ-прэзідэнткай. Кожнае палітычнае рашэнне, якое прыняла або прымае Дэльсі Радрыгес, было непасрэдным загадам з боку ЗША і адміністрацыі Трампа. Таму думаю, што ідэя Дональда Трампа кіраваць Венесуэлай усё яшчэ застаецца ў сіле, і ніхто не ведае, як доўга гэта будзе працягвацца. Мне здаецца, цяпер мы ўжо разумеем, што гэта працэс, які зойме значна больш часу, чым хто-небудзь спадзяваўся або чакаў. Рэальнасць такая, што для людзей нічога не змянілася. Магу вас запэўніць, калі вы спытаеце любога звычайнага венесуэльца, ён скажа, што адзіная розніца ў тым, што Мадуры больш няма ў краіне. Але ў пасядзённым жыцці нічога не змянілася. Больш за 600 палітычных зняволеных па-ранейшаму знаходзіцца пад вартай. Большасць людзей кажа, што ўмяшанне ЗША станоўча паўплывала на сітуацыю ў параўнанні з тым, што было раней, асабліва таму, што за апошнія 30 гадоў у Венесуэле нічога не змянялася. Таму тое, што адбылося 3 студзеня, стала найбуйнейшай зменай у тым, як развівалася краіна апошнія 30 гадоў. Гэта праўда, але праўдай таксама з'яўляецца і тое, што калі гэты момант не будзе выкарыстаны належным чынам, усё можа закончыцца правалам. І тое, што людзі ад рэжыму вельмі добра здолелі зрабіць, гэта паспрабаваць пераканаць, што яны змяніліся. Яны спрабуюць дыстанцыявацца ад Мадуры. Неверагодна назіраць за гэтым. У першыя дні пасля таго, як Мадура быў зрынуты, яны нават заклікалі: трэба вызваліць Мадуру. А праз 3 месяцы хто такі Мадура? Мы яго не ведаем. Яны больш не носяць чырвоныя футболкі. Цяпер яны носяць белыя і блакітныя футболкі. Гэта заўсёды былі колеры апазіцыі. Карацей, яны знаходзяцца ў працэсе самарэбрэндынгу, але, вядома, венесуэльцы не давяраюць гэтаму рэжыму. І венесуэльцы не забыліся, што гэты рэжым зрабіў з нашым народам, як яны катавалі людзей, як яны іх затрымлівалі. Дэльсі Радрыгес правяла касметычныя перастаноўкі ва ўрадзе. Старыя людзі занялі новыя пасады. Вось і ўсе змены. Міністр унутраных спраў быў пераведзены на іншую пасаду. Міністр абароны таксама быў пераведзены на іншую пасаду. Але іх не прыцягваюць да адказнасці за злачынствы, якія яны здзейснілі. Іх не дапытвалі. Проста цяпер яны больш не займаюць старыя пасады. Але сапраўднага правасуддзя няма. Калі адміністрацыя Трампа дамовілася з Лукашэнкам, яго ўзнагародзілі зняццем санкцый з Белавіі. Вы не паверыце, у Венесуэле адбылося тое самае. Расплаціліся самалётамі. Мы пабачылі першы самалёт з Маямі ў Каракас. Гэтага не было больш за 7 год. І хоць нейкая частка цябе радуецца таму, што гэта адбываецца і што цяпер ёсць прамы рэйс, насамрэч, гэта галоўным чынам частка паказухі. Менавіта так я гэта бачу. Таму што рэальнасць такая. Прамыя авіярэйсы нічога не мяняюць для венесуэльцаў. І яшчэ праўда ў тым, што венесуэльцы не могуць сабе дазволіць гэты пералёт. Квіток на такі рэйс можа каштаваць $800. То ў краіне зарабляе $800, каб проста выдаткаваць іх на білет па маршруце Маямі-Каракас. Гэта па-ранейшаму краіна няроўнасці, дзе ад цяперашняй сітуацыі выйграюць толькі багатыя людзі. Сідай туды. Сядай, тут месца для тебе. Не хочется ему працаваць, бачыце? В сэнсе. Не, як быццам ты заходзіш, нармалёва, не без пафоса. Як быццам ты вось празнюся і заходзіш. Да. Не, давай яшчэ раз, я засмеялся. Нормально. Ну што, пагнали? Я стараюся з усіх сіл, але амаль. Гэта перынола.
Perinola. Гэта так, ладна. Гэта цацка, з якой мы гулялі ў дзяцінстве. І менавіта гэтая для мяне вельмі асаблівая, таму што я атрымала яе ў падарунак ад хлопчыка, якога сустрэла ў Каракасе ў 2024 годзе. Я асвятляла выбары, заставаўся тыдзень да дня галасавання. Потым я пайшла на Сабана Гранде. Гэта папулярны бульвар, куды людзі прыходзяць на шопінг. Там пазнаёмілася з гэтым хлопчыкам. Ён дапамагаў адной жанчыне ў яе маленькім вулічным кіёску, дзе яна прадавала адзенне. Гэты хлопчык прабыў са мной увесь час. Мы вельмі хутка знайшлі агульную мову. Я размаўляла з людзьмі, брала інтэрв'ю, а ён проста хадзіў са мной. І з ім увесь дзень была гэтая перынола, з якой ён гуляўся. А перад тым, як мы развіталіся, ён проста падарыў яе мне. І з таго часу я захоўваю гэтую перынолу пры сабе, таму што яна нагадвае мне пра стойкасць людзей. Гэта быў 9гадовы хлопчык, які вельмі цяжка працаваў, дапамагаючы той жанчыне і сваёй сям'і. Памятаю, ён расказваў, што яго мама з'ехала працаваць у Калумбію. Таму ён фактычна жыў сам і стараўся зрабіць усё, што мог. Гэта таксама цёмны бок венесуэльскага крызісу. Ты бачыш, колькі дзяцей вымушаны працаваць на вуліцах у вельмі раннім узросце. Думаю, лічбы гавораць самі за сябе, праўда? 8 мільёнаў венесуэльцаў пакінулі краіну за апошнія 7 гадоў. 8 мільёнаў. Гэта найбуйнейшая дыяспара ў свеце з краіны, якая не знаходзіцца ў стане вайны. Гэта сапраўды велізарная лічба. І прычына, па якой людзі вырашылі з'ехаць, у тым, што ў Венесуэле ў іх не было ўмоў, каб жыць годна і свабодна. І справа была не толькі ў базавых правах чалавека. Не ставала ежы. Каб купіць пакет рысу або курыцу, венесуэльцам даводзілася гадзінамі стаяць у чарзе. Каб заправіць машыну бензінам, таксама. Калі казаць пра крызіс у сістэме аховы здароўя, то, ведаеце, калі б вы захварэлі, вы маглі проста памерці. I think the main reason for this collapse in the economy has been the lack of good administration in the government. We have a very, very corrupt government that has stolen from Venezuelans all resources. Venezuela is a rich country, has had for years. Галоўная прычына эканамічнага калапсу – дрэннае кіраванне. У нас вельмі карумпіраваны ўрад, які крадзе рэсурсы ў венесуэльцаў. Гэта багатая краіна, але яе рэсурсы трапляюць у кішэні людзей, што знаходзяцца пры ўладзе. Думаю, многія людзі могуць сказаць вам, так, гэта праз амерыканскія санкцыі, праз амерыканскі імперыялізм, але прычына, чаму людзі вераць у гэта, у наратывах, якія распаўсюджваюцца праз венесуэльскія медыа. Дагэтуль у Венесуэлы не было свабодных медыа. Кризис ежа пропала та санкцию. Кризис почався та санкцию. Санкції нафту накладені, але це не адбілося на житті людей. У мяне ўсё яшчэ не зусім добра атрымліваецца, але я спрабую. I try. Once. I love this little corner. Мне вельмі падабаецца гэты маленькі куток. Часам проста сяджу тут з кнігай і чытаю. Тут у мяне ёсць фатаграфія з маім героем. Гэта мой тата, а гэта я, калі была немаўлём. That's me as a baby. Oh my gosh. This was also present. Гэта падарунак ад сяброў. When I go back to Venezuela. Гэта падстаўкі пад шклянкі, і на кожнай з іх намаляваны розныя венесуэльскія сюжэты. А гэта баці-баці, вельмі смачнае, проста неверагоднае марозіва з жавальнай гумкай на дне. Калі я была дзіцём, усё адбывалася так. Прадавец марозіва ехаў па вуліцы са сваім вазком. Прыязджаў каля вашага дома, ты чуў маленькую мелодыю яго вазка і адразу бег да бацькоў і прасіў: «Калі ласка, можна мне марозіва?» Here
Тут я захоўваю шмат папер, лістоў і розных рэчаў, якія атрымлівала за ўсе гэтыя гады жыцця далёка ад дому. Ну, напрыклад, малюнкі і лісты ад сяброў. Гэта мой стары венесуэльскі пашпарт. Я збіралася вельмі хутка, ну што мы бралі дакументы, нешта адзець, то бок нічога такога, што я не з'язджала ў той час надоўга. Ну так, вы таксама з'язджалі на год? Я з'язджала на пару тыдняў. Гэта малюнак, які намалявала мая маленькая стрыечная сястра. Яна намалявала наш дом і напісала, што калі б я не вярнулася, заўсёды будзе чакаць мяне каля дзвярэй. А гэта, калі я з'язджала, мае дзве лепшыя сяброўкі арганізавалі мне развітальную вечарыну. Гэта было часткай дэкарацыі. Тут напісана «Шчаслівай дарогі, Габі». Ніхто не мог уявіць, што Мадура сыдзе менавіта так, як гэта адбылося. І я нават не думаю, што апазіцыя была падрыхтавана да такой вялікай змены палітычнай сітуацыі ў Венесуэле. Не хачу здагадвацца, але думаю, што нават калі б Марыя Карына ведала пра гэта загадзя, яна, верагодна, не пакінула б краіну ў лістападзе, каб атрымаць Нобелеўскую прэмію міру. Мне здаецца, калі б яна ведала, што ўсё гэта адбудзецца ў студзені, не захацела б пакідаць краіну за 2 месяцы да таго, як чалавек, якога яна так доўга спрабавала адхіліць ад улады, сапраўды сышоў. Таму цяпер адна з галоўных праблем апазіцыі – гэта тое, што ўнутры Венесуэлы няма лідара. І яшчэ адна праблема – вельмі грэблівае стаўленне адміністрацыі ЗША да Марыі Карыны і яе каманды. Я вельмі рада, што народ яе прымае як лідарку. Мы з ёй ўжо камунікавалі, але толькі онлайн, і я хацела б з ёй, канешне, і сустрэцца, і падзеліцца і досведамі, і абняцца, бо, канешне, і гэта не толькі пра лідараў, гэта вось кожны чалавек, які супрацьстаяць дыктатуры, праходзіць праз вельмі цяжкі шлях, але ж вось побачыцца, паглядзець адной вочы было б вельмі карысна і утульна. Зараз мы знаходзімся ў Тэмпельхофе. Раней гэта быў аэрапорт, стары берлінскі аэрапорт. Цяпер гэта месца, дзе сустракаюцца культуры і людзі з усяго свету. Адсюль да Каракаса каля 8,5 кіламетраў. Прыкладна 14 гадзін палёту. Тут можна убачыць самыя прыгожыя захады сонца ў Берліне. На жаль, сёння крыху пасмурна. Але, праўда, тут адны з самых цудоўных захадаў сонца, якія я калі-небудзь бачыла ў гэтым горадзе. Калі я пакідала Венесуэлу, адзін сябар сказаў: «Ніколі не забывай, якім было тваё жыццё тут». І я трымаю гэта ў галаве. Я не хачу забываць, адкуль я родам. Не хачу забывацца на сваё жыццё ў Венесуэле. Не хачу забываць пра маленькія рэчы, якія робяць мяне венесуэлкай. Напрыклад, танцы пад сальсу. Ну і, вядома, арэпас на сняданне. І, можа, зараз мяне захейцяць, але мне, напрыклад, вось калі я ем, напрыклад, дранікі, то адразу думаю пра Беларусь. Беларусь не драніка, Беларусь, яна ў чымсьці іншым. Arepas. Так, гэта такі своеасаблівы хлеб. Магу паказаць. Arepas. Вось гэта і ёсць арэпас. Яны робяцца з папярэдне прыгатаванай кукурузнай мукі. Начынка можа быць якой заўгодна. Напрыклад, вось тут дробна разабранае мяса. Таксама могуць быць памідорная начынка, яйкі, фасоля. О, боже, як гэта смачна. Я ўжо прагаладалася. Hola. ¿Cómo estás? Як справы, тата? ¿Cómo estás? Як справы? Ты дзе, дома? ¿Dónde andas? ¿En la casa? Ay, papá, por favor. Esa gente como que se parece todo igual. Гэта двое маіх сяброў-журналістаў. Ellos no te están viendo, ¿viste? Pero tú lo estás viendo.
Яны цябе не бачаць, разумееш? Але ты бачыш іх. Dale, pues, pendiente por ahí. Chao. Bendición. Chao, papito. Bendición. Chao. Мяне завуць Шыхаб Фатум. Я акцёр і кінарэжысёр. І я вельмі рады быць сёння тут, на кінафестывалі ў Обергаузене. When did you realize that you are living in dictatorship? Maybe I was 6 years. Напэўна, я зразумеў гэта, калі мне было 5 ці 6 гадоў. Senior. Тады пры ўладзе быў старэйшы Асад. And there У was школе праходзіла нейкае ўрачыстае мерапрыемства, і мне далі фатаграфію Асада старэйшага. Я быў шчаслівы. Іграла музыка, было весела. Я вяртаўся дадому, напеваючы песню з гэтай фатаграфіяй у руках. Бацька ўбачыў мяне з вуліцы. Калі я зайшоў у дом, ён адразу забраў фатаграфію, і яна проста знікла. Я не разумеў, што адбываецца. Мне было ўсяго 5 гадоў. На наступны дзень я спытаў у маці: «Мама, дзе фатаграфія? Я хачу яе назад». Яна адказала: «Ведаеш, тата захаваў яе для цябе да наступнага года». Думаю, насамрэч, ён проста яе знішчыў. Менавіта тады, яшчэ зусім маленькім дзіцём, я адчуў, што нешта не так. Я яшчэ не разумеў, што менавіта, але ўсвядоміў, тут ёсць нейкая праблема. Like you can see that people, we were we had bread. Разумееце, у людзей быў хлеб, але не было годнасці. Хлеб быў. Жыццё здавалася нават у нейкай ступені вясёлым і адносна свабодным. Можна было ладзіць вечарынкі, сустракацца з сябрамі і гэтак далей. Існавала нават камуністычная партыя, якая ў пэўнай ступені, хоць і даволі асцярожна, выступала супраць Асада. Улады гэта бачылі і цярпелі. Можна было паставіць спектакль і крытыкаваць рэжым, не называючы Асада па імені, а гаворачы пра ўсю сістэму. Такое яшчэ дапускалася. Але калі пераступіш мяжу, ты труп. Мой брат Ахмед вучыўся ў магістратуры па спецыяльнасці макраэканоміка ў Дамаскім універсітэце. Ён скончыў першы год, амаль быў гатовы пачаць працу над дысертацыяй, і пачалося сірыйскае паўстанне. Ён далучыўся да руху ў самым пачатку. Выходзіў на вуліцы, патрабаваў дэмакратыі, змены рэжыму, выбараў. Ён проста дапамагаў сірыйцам, што прыязджалі з Хомса і іншых гарадоў і займаўся гуманітарнай дзейнасцю. Але пазней яго пачалі пераследаваць, куды б ён не пайшоў. Ён стаў рэдка заставацца дома, перастаў спаць там. Апошнія месяцы перад затрыманнем ён амаль не начаваў дома. Прыходзіў толькі на некалькі гадзін у дзень, а ўвесь астатні час быў у падполлі. У тую ноч, калі ён усё ж вярнуўся дадому, нехта, відаць, данёс, што ён там. Прыйшлі каля 30 салдат, яны абшукалі дом і забралі яго. Бацькам пагражалі, што Ахмеда парэжуць на кавалкі. Іншы чалавек сказаў маці, маўляў, гэта проста допыт, на гадзіну і яго вернуць. Але ён ніколі не вярнуўся. Амаль 14 гадоў мы жылі ў пошуку адказаў на пытанне, дзе ён, што з ім. Але толькі калі рэжым Асада ўпаў і адкрыліся турмы, мы даведаліся, што ён загінуў пад катаваннямі. І мы дагэтуль не ведаем, ніхто гэта зрабіў, нічаму, нідзе яго цела. Сірыйскія пратэсты перараслі ў грамадзянскую вайну. Гэтая вайна цягнулася 14 гадоў.
За гэты час загінула больш за 650 тысяч чалавек, многія зніклі без звестак. Святлана, вы баяліся ў 20-м годзе, што пратэсты перарастуць у грамадзянскую вайну? Не было мне такое адчування, што гэта можа перарасці ў нешта такое больш крывавае. Розныя былі сітуацыі ў розных гарадах, былі больш-менш радыкальныя таксама сутыкненні, так. Але ж гэта не значыць, што людзі хацелі крыві, людзі хацелі проста адбіцца ад гэтага злачыннага рэжыму. За гады вайны з Сірыі з'ехала 16 мільёнаў чалавек. Ёсць розныя ступені страты сувязі са сваёй краінай. У Ліван я ехала машынай. Яшчэ каля 6 месяцаў была там і адчувала, што б не здарылася, я магу сесці ў аўтамабілі і нехта проста адвязе мяне назад у Сірыю ў любы момант. Але потым я ўпершыню паляцела самалётам у Егіпет. І ў самалёце ў мяне здарылася панічная атака. Таму што гэта быў першы раз, калі мне прыйшлося б браніраваць авіябілет, каб мець магчымасць вярнуцца дадому. І гэта быў момант, калі я зразумела, насамрэч няма месца, куды можна вярнуцца. Нідзе няма дома. Многія рызыкавалі жыццём, каб з'ехаць, і для многіх сірыйцаў шлях праз міжземнае мора стаў смяротным. І вось я на пляжы, і гэта гадзіна ночы. Так, ночы. На пляжы, гук акіяна. І я думаю, што я раблю? Я нават не ўмею плаваць. Не, я не плывец. Я азірнуўся вакол, і ўвесь бераг быў усланы бялізнай, абуткам, паперамі, асабістымі рэчамі. Ты не ведаеш, што сталася з іх уладальнікамі. Яны загінулі ці выжылі. Ім удалося выбрацца. Бачыш толькі мноства пакінутых рэчаў. І мне было вельмі, вельмі страшна. У глыбіні душы я думаў, няўжо гэта сапраўды адбываецца? Але потым азірнуўся назад і сказаў сабе: добра, цяпер я разумею, чаму я тут. Трэба ісці далей. Трэба скарыстацца гэтым шансам. Вам было страшна з'язджаць з Беларусі? Ну, у моманце было страшна, бо я ехала не з вельмі добрымі людзьмі. Страшна, што я пакідаю людзей. Было не страшна з'язджаць у тым сэнсе, што я была ўпэўненая, што я вярнуся хутка. Ну, то бок гэта не быў выезд на доўгія часы. Ну, такое мне было адчуванне на той момант. Але з'язджаць, канешне, страшна. Сям'я Башара Асада кіравала Сірыяй больш за 50 гадоў, але ў 24-м годзе ўсё змянілася. Усяго за 11 дзён паўстанцы дайшлі ад Ідліба да Дамаска і амаль не сустрэлі супраціву. І цяпер у Сірыі новы прэзідэнт, часовы. Ахмед аш-Шараа, лідар групоўкі Джабхат ан-Нусра. Яшчэ 2 гады таму аш-Шараа быў у спісе тэрарыстаў. ЗША абяцалі $10 мільёнаў за звесткі пра яго месцазнаходжанне. А цяпер прэзідэнт ЗША Дональд Трамп называе яго прывабным, цвёрдым лідарам з бурным мінулым. Цяпер аш-Шараа ў палацы ў Дамаску, які пабудаваў яшчэ дзед Башара Асада, а сам Асад у Маскве. Гэта быў шчаслівы момант. Я не кажу, што мы не былі радыя. Памятаю, на другі дзень пасля падзення рэжыму ў мяне абралі інтэрв'ю і спыталі маё меркаванне. Я сказала так: калі д'ябал прыйдзе кіраваць Сірыяй, гэта будзе лепей за рэжым Асада. Ніхто не будзе для Сірыі настолькі дрэнным, як рэжым Асада. Гэта была моя першая думка. І я дагэтуль думаю, што ніхто не зможа зрабіць для Сірыі столькі зла, колькі зрабіў рэжым Асада. Я быў проста так рад прыехаць у краіну і не пабачыць яго чортавых, выбачайце, яго фотаздымкаў паўсюль. Я паехаў на машыне па краіне, і нідзе не было здымкаў Асада. Вось што значыць прыгажосць, не бачыць твару Асада.
Здаецца, ніколі ў жыцці я не адчуваў сябе настолькі спакойным. Было адчуванне, нібы я ўсё жыццё насіў на спіне велізарны, неверагодна цяжкі камень. Ён быў са мной паўсюль. І ў той момант, калі я пачуў гэтую навіну, я адчуў, што гэты камень знік. Я стаў свабодны. Неўзабаве пасля таго, як Башар Асад патэлефанаваў Уладзіміру Пуціну, мы патэлефанавалі Шыхабу. Тады, у 24-м годзе, ён сказаў, што цяпер, калі вайна скончылася, ён гатовы пайсці ў Сірыю пешшу. Вядома, Шыхаб не пайшоў у Сірыю пешшу. Ён прыляцеў у Ліван. Адтуль ён мог перасекчы мяжу Лівана і Сірыі і апынуцца дома. Маё цела нібыта не магло паверыць, што я сапраўды магу перайсці гэтую мяжу. Мне было вельмі страшна. Я баяўся, што, можа, Асад усё яшчэ там. Разумееце, пра што я? Як пераканаць уласнае цела, што яго ўжо няма, што ўвесь гэты страх, увесь гэты стрэс, усё гэта засталося ў мінулым. Шыхаб зняў фільм пра гэтае падарожжа і паказаў яго на кінафестывалі ў нямецкім Оберхаузене. Мой фільм называецца «Катакомбы». Я ўзяў з сабой камеру, каб зняць сваё падарожжа, сваю гісторыю Адысея. Я зрабіў гэты фільм для сяброў, каб узяць іх у гэтае падарожжа і ў цэлым у свой свет. Hi, was geht? Ich hab diesen Film für meine Freunde gemacht. Und ja, vielleicht lass uns das zusammen als Freunde gucken und später darüber quatschen. Где ключи от вашего дома, от вашей квартиры? Ну, ключи у меня, лишь, я думаю, там уже замки поменены. Як ви собі уявляєте вертання у свою квартиру? Я думаю, что, может, нават и заплакал. Film story is Гісторыя гэтага фільма цалкам універсальная. На месцы героя мог бы апынуцца амаль кожны, хто перажыў тое, што перажыў я. Калі казаць канкрэтна, гэта можа быць любы сірыец, але гэта можа быць і любы іранец. Увогуле, любы чалавек, якога прымусілі пакінуць родны дом і які не мае магчымасці вярнуцца. Я пайшоў у тэатральную школу. Рабіў там зусім звычайныя рэчы. Напрыклад, купляў і еў вараную кукурузу. Тут у Еўропе такога амаль няма. У нас жа проста купляюць яе на вуліцы і ядуць на хаду. Такія дробязі, зусім простыя рэчы. Але менавіта гэтай штодзённасці мне вельмі не ставала. Я не мог паверыць, што паўсюль лунаюць сцягі рэвалюцыі. Потым я вярнуўся ў свой маленькі родны горад. Перш за ўсё, там былі ўсе мае сваякі. Маёй блізкай сям'і там ужо няма. Але засталіся цёткі, дзядзькі, стрыечныя браты і сёстры. Усе яны жывуць там. І яны не пакідаюць цябе ў спакоі. Можаце ўявіць, што кожны хоча з табой пагаварыць, усё распытаць. Я нават не ведаў, што ў мяне столькі цётак і дзядзькаў. Давялося наведаць кожнага. І гэтага мне таксама вельмі не ставала. Калі ты прыходзіш да кагосьці ў госці, цябе абавязкова будуць угаворваць нешта выпіць або з'есці. Настойваюць з усіх сіл. Яны проста не ведаюць слова «не». Нібыта ніколі яго не чулі. Таму што сям'я ў Сірыі гэта не толькі мама, тата, браты і сёстры. Сям'я ў Сірыі можа быць вельмі вялікай. Гэта могуць быць дзядзькі, цёткі, таксама і суседзі. Ты мог называць суседа дзядзькам або цёткай. І гэта сувязі, якія мы страцілі.
Я памятаю, як за адзін дзень я наведаў 5 ці 6 дамоў сваякоў. І ў кожным доме мне давалі каву, потым матэ, зноў каву, матэ, каву. І я клянуся, пад канец дня маё сэрца літаральна скакала ад усяго гэтага кафеіну. А ўсе казалі: «Ты не быў тут апошнія 10 гадоў. Ідзі сюды, я табе раскажу, што адбылося». Трэба разумець, Сірыя – гэта напаўразбураная краіна. Моя мама кажа, што нам патрэбна гара золата, каб аднавіць яе. У нас няма рэсурсаў. Сірыя бедная. І праз гады бесперапыннай вайны ў цэнтральных банках амаль няма грошай. Людзі ўжо 1,5 гады амаль не бачылі стабільнай электрычнасці. Амаль не бачылі, каб нармальна працавала каналізацыйная сістэма. За ўсё, за электрычнасць, ваду, арэнду яны плацяць высокія сумы, але атрымліваюць вельмі абмежаваны доступ да базавых паслуг. Людзі з цяжкасцю знаходзяць працу. Ім цяжка проста зарабіць на хлеб. Яны выжываюць. І я думаю, гэта цуд, што людзі выжываюць. Ёсць нешта амаль магічнае ў тым, што яны выжываюць, а краіна працягвае функцыянаваць. То бок вы бачыце, ёсць усё гэта, але таксама ёсць міны, разбураныя будынкі, адсутнасць працы, рост коштаў на аренду, ежу і ўсё астатняе. Я думаю, людзям важна вось што разумець. Сірыя – гэта не толькі тое, што паказваюць у медыя, бо ў медыя паказваюць альбо тое, што хоча сірыйская ўлада сказаць міжнароднай супольнасці, або тое, што іншыя ўрады хочуць, каб іх грамадзяне бачылі пра Сірыю. І калі ідуць кампаніі па вяртанні бежанцаў, яны могуць падтрымліваць гэты наратыў. Тым часам у Сірыі ёсць сем'і, якія ўжо 6-7 месяцаў не могуць дазволіць сабе мяса ці курыцу. Іншыя – год. Некаторыя ўжо 2 гады. Нават гародніна становіцца праблемай. Сітуацыя вельмі складаная і вельмі цяжкая. Калі я пераехала ў Великабрытанію, я прынесла дамой лімоннае дрэва, раслінку, таму што ў маёй цёткі дома было прыгожае лімоннае дрэва, і яно нагадвала мне пра дом. Тады дом быў чымсьці ў галаве, ва ўяўленні. Тое, што ты носіш з сабой, куды б не паехаў, і потым кажаш сабе: «Вось цяпер гэта месца і ёсць мой дом». Але насамрэч ніводнае месца не дом. Мы падзяляем шмат рэчаў, нават калі наш вопыт розны. Але ёсць многае, што для нас усё ж агульнае, і я ведаю, што ты разумееш, пра што я кажу. І я адчуваю сябе як у канцы Адысеі, калі герой вяртаецца і разумее, што яго палац і яго востраў ужо не такія, як раней. Ён з'ехаў і не ведаў, што там адбываецца ў яго адсутнасць. Ён вяртаецца і пачынае распрацоўваць план. І я цяпер у такім стане, калі стаю перад выбарам. Не кажу, што абавязкова зраблю гэта, але думаю, спрабаваць мне адваяваць палац, як зрабіў Адысей, ці, магчыма, вярнуцца туды, адкуль я прыйшоў. Я пакуль не ведаю. الفيلم كان كتير حلو جميل وسوريا لما شفتها انزعجت كتير بدك بلا لا معلش رجعتني لهذيك الايام بس بدك بلا اسمع Яна вельмі ўпадабала фільм. Але ёй было балюча бачыць сваю кватэру праз камеру. Яна засмуцілася ад таго, што там адбываецца цяпер. Але што не так? Рэвалюцыя перамагла, дыктатар уцёк. Што не так?
Уявіце, што гэта здарылася ў Беларусі. І сёння ўвечары прэзідэнт Беларусі вырашыў уцячы з краіны. І ён уцёк у Расію. Заўтрашняя раніца не будзе вельмі радаснай. Так, гэта небяспечна. Была расправа з залавітамі, была расправа з друзамі, былі сур'ёзныя сутыкненні з курдамі. Упершыню за 150 гадоў адбылася атака на сірыйскую царкву. За апошнія 150 гадоў не было нападаў на сірыйскія цэрквы. І вось гэта здарылася пры такой уладзе, як у нас цяпер. Таму гэта вельмі, вельмі небяспечна. Гэта нават слова «небяспечна» добра не апісвае. Гэта дзіка небяспечна. Ты можаш проста знікнуць, і ніхто не будзе шукаць. Няма механізма, які мог бы іх спыніць. І ў гэтым праблема. Патрэбная сістэма ўлады, дзе ёсць іншая сіла, якая можа судзіць, пытацца, назіраць, прэса, журналістыка і іншыя кантрольныя інстытуты. Але ў нас гэтага фактычна няма. Менавіта таму яны цяпер могуць рабіць усё, што хочуць. Таму гэта зусім небяспечна. Так, чаму Сірыя небяспечная? Таму што вельмі шмат прычын. Таму што джихадісты. Таму што вайна цягнулася 14 гадоў. Таму што эканамічная сітуацыя такая, што людзям там проста няма чаго есці. هلا فكر ارجع اذا كانت الامور منيحه ظل هالحكومه هاي جديده ما ابدا ما ممكن ارجع. Яна не хоча вяртацца, калі сітуацыя застанецца такой. Для мяне гэта горш, чым пры Асадзе. Але ўсё акей. Пасля 54 гадоў дыктатуры, пасля 14 гадоў жорсткай вайны, адной з найгоршых войнаў у сучаснай гісторыі, нельга чакаць, што ўсё адразу будзе добра. Цяпер будзе перыяд, калі ўсё будзе хаатычна змяняцца. Гэта будзе час вялікіх перамен, пакуль мы не дойдзем да стабільнай сітуацыі. Было б несправядліва сказаць, што нічога не змянілася. Разумееце, пра што я? Змены сапраўды былі вельмі істотныя, але нічога рэальнага, канкрэтнага яшчэ нельга ўбачыць пасля 1,5 гадоў. На гэта патрэбны час. Калі шчыра стагоддзе. І патрэбна рашучасць, трэба настойліва будаваць інстытуты, а не проста пакідаць старыя і спрабаваць іх адрамантаваць. Людзям трэба працягваць задаваць пытанні пра ўсё, што адбываецца. У сірыйцаў ёсць флэшбэкі, маўляў, трэба памаўчаць і даць уладзе рабіць сваю працу. А я думаю, не, я не прывыкла маўчаць. І калі я зараз буду маўчаць, я не ведаю, да чаго гэта прывядзе. Бо калі ты не ставіш пытанне, так, мы ўсе даем ім час дзейнічаць, але гэта не значыць, што трэба маўчаць, калі сітуацыя ідзе ў дрэнным кірунку. Інакш мы проста будуем новую дыктатуру. Я больш не бачу сябе там. Ніколі. Я нават не магу гэтага ўявіць. Не, у мяне там нічога не засталося, да чаго можна было б вярнуцца. Там ёсць частка маёй сям'і, але я кажу сабе так. Дзе твар маёй мамы, там мой дом. А мама цяпер тут. Так, я ведаю, хто гэта. Every time I watch the news and every time I see an article about you, they always write you the son of the late dictator. When you hear that, how does that make you feel? Does it affect you? No, because I know they're wrong. Does it affect you? Гэта вынік перапісвання гісторыі, і сям'я Маркасаў займаецца гэтым ужо вельмі даўно. У 2022 годзе Фердынанд Маркас-малодшы перамог на выбарах на Філіпінах.
Ён сын былога дыктатара Фердынанда Маркаса Старэйшага. Той адышоў ад улады ў 1986 годзе пасля масавых пратэстаў і правёў рэшту жыцця ў ЗША, то бок у краіне, якая заўсёды яго падтрымлівала. І вось прайшло некалькі дзесяткаў гадоў, і яго сын стаў новым прэзідэнтам Філіпінаў. Згубіўшы ўладу, Маркасы амаль адразу пачалі распаўсюджваць пра сябе гісторыю як пра людзей, якіх незаконна адхілілі ад улады. А пра перыяд прэзідэнцтва Маркаса казалі як пра залаты век, калі эканоміка добра развівалася, у свеце Філіпіны паважалі. То бок я не здзіўленая. Яны заўсёды імкнуліся паказаць сваю гісторыю ў такім залатым, крыху імглістым святле, нібыта ўсё было добра. І яны шмат у чым спекулявалі на ностальгіі. Вядома, гэта прыгнятае. Тое, што сын дыктатара змог за такі кароткі час заняць найвышэйшую дзяржаўную пасаду. Ну, давайте не будем представлять, что праз 20-40 год нехта з сыноў Лукашэнкі прыйдзе да ўлады. Асаблівасць малодшага Маркаса ў тым, што ён не надта напорысты чалавек, таму не спрабаваў дзейнічаць адкрыта. Замест гэтага найперш выкарыстаў сацыяльныя сеткі для арганізацыі так званых фабрык-троляў, каб атакаваць тых, хто працягваў нагадваць філіпінцам пра небяспеку дыктатуры. Кожны раз, калі нехта казаў: «Не трапляйце ў пастку думкі, што пры дыктатуры быў рай», на гэтага чалавека абрушваліся тролі. Цяперашні прэзідэнт Маркас, вядома, бессаромна хлусіў, сцвярджаючы, што 20гадовы рэжым яго бацькі не быў дыктатурай. Але гэта была дыктатура ў поўным сэнсе слова. А ці ёсць шанс, што Маркас-малодшы не ведаў пра ўсё гэта? Канешне, не. Ён быў дарослым. Яму было амаль 30, калі яго бацька адышоў ад улады. І ён быў губернатарам у адной з правінцый і стаў губернатарам у 22 гады. І ён стаў ім не таму, што людзі любілі яго. Ён стаў губернатарам, бо яго бацька паставіў яго на гэтую пазіцыю. Ён быў палітычна актыўным. Вядома, ён ведаў. Ведаў, адкуль у яго сям'і былі грошы, калі яны жылі ў выгнанні. І ведае, адкуль цяпер у яго грошы. Скрадзеныя грошы, якія ён выкарыстаў дзеля гэтых выбараў. Ён не можа быць нявінным, толькі ўдаваць сябе за нявіннага. Шмат маіх блізкіх сяброў і паплечнікаў па актывізме загінулі ў самым росквіце гадоў падчас дыктатуры або доўгі час правялі ў турмах. Гэта мой асабісты досвед, гэта тое, як дыктатура паўплывала на маё жыццё. You can say what you want. That's your opinion. You're wrong. Does it hurt you? No. When you hear that accusation against your father? No. It would hurt me if they were right. But they're wrong. So Інтэрнэт усё помніць, і вельмі ўдзячна ўсім расследавальнікам, і журналістам, і вікіпедыстам, якія фіксуюць нашу гісторыю, і канешне, паэтам і пісьменнікам. Вось, і я не думаю, што можна будзе ўсё выдаліць, ўсё вымараць, тое, што адбывалася ў Беларусі за ўсе гэтыя часы. І ўдзячна ўсім, хто дае свае сведчанні і з турмаў, і з рэпрэсіяў у Беларусі. Калі другі тэрмін Маркаса Старэйшага падыходзіў да канца, ён увёў ваеннае становішча. Martial law, what is your take on that? Kasi, can I tell you what I learned in school? Oh, what did you learn in school? What was taught to us about martial law is that your father wanted to stay in power. That's why he declared martial law. Martial law was declared because of the wars, the two wars we were fighting on two fronts. Фердинанд Маркос Sr., his father, Фердынанд Маркас Старэйшы, яго бацька, не мог больш балатавацца ў прэзідэнты. Канстытуцыя тых часоў дазваляла толькі 2 тэрміны. І яго тэрмін падыходзіў да канца, а ён хацеў заставацца пры ўладзе. І
І ён выкарыстаў гэта як падставу, сцвярджаў, што краіна нібыта перапоўненая камуністамі, што пануе хаос, што ўзровень злачыннасці занадта высокі і што яму неабходна ўвесці ваеннае становішча праз усе гэтыя пагрозы для грамадства. Але сапраўдная мэта заключалася ў тым, каб утрымацца ва ўладзе. Гэта была чыстая амбіцыя. Кожны дыктатар будзе імкнуцца быць папулістам у тым сэнсе, што ён заўсёды будзе падаваць захоп улады як нібыта спосаб служэння масам людзей. Менавіта гэта і рабіў спадар Маркас, бацька. Ён сцвярджаў, што уводзіць ваеннае становішча, па-першае, каб выратаваць краіну ад камуністаў, і па-другое, каб абараніць бедных ад алігархаў. Вось дзе і праяўляўся ягоны папулізм. Я вучылася толькі ў другім класе, калі Маркас абвясціў ваеннае становішча. Але мой бацька быў журналістам. Ён незадоўга да гэтага, магчыма, ужо нешта ведаў. І пакінуў журналістыку, стаўшы чыноўнікам у нашай правінцыі. Мы, дзеці, раслі як навінавыя наркаманы. За сняданкам слухалі радыё, і раптам у адзін дзень радыё знікла. Застаўся толькі белы шум. Пачалі пытацца ў бацькі, што адбываецца. І ён сказаў, што прэзідэнт закрыў усе радыёстанцыі. А паколькі нас выхоўвалі ў даволі ліберальнай атмасферы, пачалі задаваць пытанні, што адбываецца, калі людзі не ведаюць, што адбываецца. І навошта ўвогуле камусьці закрываць эфір, які дазваляе людзям ведаць пра падзеі. І мой бацька вельмі дакладна сказаў тады, магчыма, ён хоча нешта схаваць. Яшчэ да абвяшчэння ваеннага становішча, калі ўжо былі моцныя прыкметы таго, што ён гэта зробіць, многія з нас, студэнцкія актывісты ва ўніверсітэтах, былі вымушаны пакінуць свае дамы і пайсці ў падполе. Насамрэч, гэта адзіная прычына, чаму мне ўдалося пазбегнуць арышту падчас першай хвалі рэпрэсій. Пазней, праз 1,5 года, мяне ўсё ж арыштавалі. Я не падвяргалася фізічным катаванням у адрозненні ад тых, хто быў са мной, асабліва хлопцаў. Але я перажыла псіхалагічнае катаванне і пагрозы сексуальнага гвалту. Victors write history, don't they? It is the victors in a conflict that will write the history. The government fell, so the victors wrote this history. Маркаса падтрымлівала адна вялікая краіна – Злучаныя Штаты. Рэйгана задавальняла тое, што філіпінскі дыктатар змагаецца з камуністамі, і таму ён мог заплюшваць вочы на парушэнні правоў чалавека. Побач з Беларусю таксама ёсць адна вялікая краіна, якая падтрымлівае дыктатара. І гэта моцна ускладняе барацьбу з рэжымам. Колькі не ўводзь санкцый, заўсёды можна ўзяць яшчэ больш грошай у доўг. На Філіпінах была адна з найбуйнейшых ваенных баз ЗША па-за межамі Злучаных Штатаў. І таму ЗША падтрымлівалі Маркаса, а таксама і іншых дыктатараў па ўсім свеце, бо яны разглядаліся як саюзнікі ў супрацьстаянні Савецкаму Саюзу. Лукашенко ніхто не будзе падтрымліваць дыктатар. Ён і камуніст, і дыктатар, яго ніхто не любіць. Так, і ЗША, і Расія – гэта імперцы. На паверхні іх палітычныя сістэмы могуць адрознівацца, але па сутнасці, незалежна ад таго, Трамп гэта ці Владзімір, у іх адно і тое ж жаданне – кіраваць без падсправаздачнасці і пашыраць сваю ўладу на іншыя краіны, дзе яны могуць разрабоўваць зямлю, забіраць рэсурсы, узбагачацца і аддаваць народу вельмі мала наўзамен. І менавіта гэта адбывалася пры Маркасе. Але ўсё адно здарылася тое, што выклікае ў вас флэшбэкі. Нават прадстаўнікі такіх прафесій, як юрысты і лекары, пачалі ствараць свае арганізацыі найперш дзеля абароны правоў чалавека. Гэта назапашвалася гадамі, рух паступова мацнеў. Гэта не ўзнікла раптоўна ў 1983 годзе, але ў 1983 быў вельмі важны, бо забойства Бенінья Акіна, які быў самым моцным палітычным супернікам прэзідэнта Маркаса, сапраўды стала каталізатарам, асабліва для сярэдняга класа. Людзі былі ахоплены абурэннем, што чалавека такога маштабу маглі хладнакроўна забіць на вачах ва ўсіх проста ў аэрапорце, адразу пасля вяртання з выгнання ў Злучаных Штатах. Яго забілі ў аэрапорце Манілы. Гэта было шакавальна. Калі хавалі Акіна, я была на пахавальнай працэсіі. Я была ўражаная, убачыўшы, што сабралося больш за 1 мільён чалавек. І я падумала, так, гэта пачатак канца для Маркаса.
Нават у войску падтрымка Маркаса пачала даваць расколіны, і ў пэўны момант Злучаныя Штаты зразумелі, што Маркас больш не прыдатны як марыянетка. Тады яны пачалі ціснуць на Маркаса, каб ён прызначыў датэрміновыя прэзідэнцкія выбары, на якіх у прэзідэнты балатавалася ўдава Акіна. І на гэтых датэрміновых выбарах Я бачыла, як людзі прыкоўвалі сябе ланцугамі да выбарчых урнаў, каб салдаты ці бандыты не змаглі іх забраць, а потым падмяніць бюлетэні і сфальсіфікаваць вынікі. Бачыла, як моцна, як горача яны прагнулі дэмакратыі. Вядома, Маркас сфальсіфікаваў выбары і абвясціў сябе пераможцам. Але гэта толькі яшчэ больш узмацніла апазіцыю. У 1986 годзе адбылося спалучэнне няўдалага ваеннага міцяжу і мірнага народнага паўстання, на фоне якога ў сельскіх раёнах краіны ўжо працягвалася ўзброеная рэвалюцыйная барацьба. Усё гэта ўрэшце і зрынула дыктатуру Маркаса. Для мяне пытанне было толькі ў тым, калі гэта адбудзецца. І калі гэта сапраўды адбылося, мы ўсе былі здзіўленыя, бо не думалі, што ўсё скончыцца так хутка. Гаспадарыня Акіна заняла пасаду прэзідэнта, а сям'ю Маркаса ў Злучаныя Штаты вывезлі з краіны. Калі каля прэзідэнцкага палацу ўжо сабраўся натоўп, і людзі вось-вось меліся ўвайсці ў яго, амерыканцы арганізавалі эвакуацыю Маркаса. Яны накіравалі верталёты арміі ЗША, каб вывезці яго з сям'ёй з прэзідэнцкага палаца, а пазней прывезлі ў выгнанне на Гаваі. Там ён пражыў доўгі час. Сам Маркас, дарэчы, памёр у выгнанні праз 3 гады пасля таго, як быў адхілены ад улады. Гэта быў своеасаблівы пераход ад дыктатуры да ўрада, які меў усе знешнія прыкметы дэмакратыі. Але глыбінныя, даўно укаранёныя праблемы філіпінскага грамадства насамрэч так і не былі вырашаныя. Беднасць, беззямелле, сацыяльная няроўнасць, злоўжыванне ўлады, дзяржаўная карупцыя. Усе гэтыя праблемы засталіся без належнага вырашэння. Судовую сістэму аднавілі сродкам масавай інфармацыі і зноў дазволілі працаваць. Школы і універсітэты адкрыліся, аднавіў працу Кангрэс. Такім чынам усе знешнія атрыбуты дэмакратыі вярнуліся. Але за гэтымі касметычнымі зменамі сацыяльныя праблемы працягвалі назапашвацца і абвастрацца. Таму крызіс насамрэч так і не адступіў ні пасля 1986 года, ні пры ўсім шэрагу так званых дэмакратычных рэжымаў, якія прыйшлі пасля Маркаса і існуюць да сёння. Congratulations, Mr. President. You did it. Прайшло больш за 30 гадоў, і філіпінцы зноў прагаласавалі за Маркаса. Цяпер за малодшага. Больш за 30 мільёнаў чалавек аддалі за Маркаса малодшага свой голас. Няўжо людзі засумавалі па дыктатуры? Я крыху асвятляла тыя выбары. Я прыехала ў Манілу ў апошні тыдзень выбараў і, думаю, вынікі адпавядаюць дадзеным экзіт-полаў, якія паказвалі, што Маркас перамагае. Людзі гэтага не прынялі. Маўляў, ну як філіпінцы маглі прагаласаваць за сына былога дыктатара? Як многія амерыканцы з ліберальнымі поглядамі не маглі змірыцца з тым, што Трамп перамог Хілары Клінтон падчас іх першай выбарчай кампаніі. Мне здаецца, што многія людзі з ліберальнымі поглядамі такі не змаглі зразумець, чаму іншыя людзі галасавалі за Маркаса або за Трампа. Яны былі занадта замкнёныя ў бурбалках гарадскога сярэдняга класа і не заўважалі, пра што насамрэч думаюць звычайныя людзі і наколькі моцнае ў них раздражненне ў адносінах да адукаванага сярэдняга класа. Гэта не было пра схаваную цягу да аўтарытарнага кіравання. Прозвішча Маркас было адмыта і, дзякуючы вялікім грашовым рэсурсам, рэкламе ў СМІ і сацыяльных сетках, інтэрнэце, яны змаглі стварыць прывабны вобраз для многіх людзей, якія працягваюць заставацца палітычна недастаткова развітымі. Таму я б не казала, што перамога Маркаса малодшага была вынікам жадання дыктатуры або аўтарытарнага кіравання, бо насамрэч ён падаваў сябе як дэмакратычны
дэмакратычны палітычны лідар. What is your dream for the Philippines? Equality. Ён паводзіць сябе так, як і падаваў сябе ў стылі «давайте проста аб'яднаемся, не будзем сварыцца», то бок вельмі мякка. У адрозненне ад папярэдняга прэзідэнта, які быў вельмі жорсткі ў сваёй мове, рыторыцы і падкрэслена такі мачысткі. Маркас хутчэй «давайте працаваць разам, давайте аб'ядноўвацца». Ну, трэба разумець больш кантэксту. Там зараз дэмакраты, людзі задаволены, як працэсы ідуць. Дэмакратычныя, но не дэмакратычныя. Але ён слабы, разумееце, ён не здольны правесці рэформы патрэбныя краіне. Ён проста плыве па плыні, не вельмі напружваецца і, здаецца, не ўспрымае прэзідэнцтва дастаткова сур'ёзна. Людзі праз гэта расчараваныя. Я не ўпэўненая, што гэтага Маркаса можна назваць дыктатарам, бо ён быў абраны дэмакратычным шляхам. Працуе кангрэс, ёсць свабодная прэса. У гэтым сэнсе гэта не дыктатура ў класічным разуменні. Хаця рэпрэсіі ўсё ж існуюць, людзі могуць свабодна выказвацца, але некаторыя дысідэнты ўсё яшчэ падвяргаюцца ціску, а ў асобных выпадках забойствам або зняволенню. Але гэта не параўнальна з эпохай першага Маркаса. Пакуль у нас не будзе яснага ўсведамлення пра тое, чым былі тыя часы, мы не зможам рухацца далей. Ёсць ахвяры тых часоў, шмат людзей. Тысячы, якія памерлі, былі арыштаваныя, сталі ахвярамі сям'і Маркасаў. А калі гэтага не прызнаць, мы ніколі не вылечым раны нашага грамадства. Наратыў пра тое, чым з'яўляецца спадчына Маркаса для Філіпін, сістэматычна размываўся і змяняўся так, што ў горшым выпадку дыктатура Маркаса прадавалася людзям як так званая добразычлівая дыктатура. Дасягненне той дыктатуры можна пабачыць у публічнай інфраструктуры, якую ён пакінуў пасля сябе. Вялікія масты, сучасныя бальніцы, культурныя цэнтры і падобнае. Разумееце, цяпер ёсць пакаленне філіпінцаў, якое удзельнічала ў апошніх выбарах і не мае асабістага досведу дыктатуры Маркаса. І калі казаць пра адукацыю людзей, тлумачэнне нядаўняй гісторыі, разбурэнне міфа пра моцнага лідара, мы праваліліся ў гэтым. Прычына, чаму людзі не давяраюць тым, хто гаворыць пра дэмакратыю, у тым, што кожная адміністрацыя заяўляе: мы хочам прыцягнуць людзей да адказнасці. Але кожны раз, калі хтосьці перамагае, яны прыцягваюць да адказнасці толькі ворагаў і адмаўляюцца рабіць тое ж самае са сваімі саюзнікамі. Ад адміністрацыі да адміністрацыі адбываецца адно і тое ж. Нават цяпер на Філіпінах, я не ведаю, як у вашай краіне, але на Філіпінах існуе раз'яднаная апазіцыя. Яна магла б стаць значна мацнейшай сілай супраць злоўжывання ўрада, але яна раздробленая. Я ўпэўненая, што калі б у апазіцыі сапраўды селі і разабраліся, знайшлося б некалькі, прынамсі, вельмі важных пунктаў, у якіх яны маглі б пагадзіцца і сфокусавацца на іх, а потым адсунуць у бок унутраныя разыходжанні. Але гэтага не адбываецца, і я не ўпэўненая, чаму мы не навучыліся гэтаму за такі доўгі час. No great enterprise is successful because of just one person. It has become a cause for us to unify the country, and that's what brought us this success. Thank you very much, Mr. President. Yay! She did it again. She did it again. She actually did. I don't cry, huh? She's one of those influencers who became popular. Яна адна з тых інфлюэнсераў, якія сталі папулярнымі праз YouTube і сацыяльныя сеткі. У яе ўласнае шоу на YouTube. Насамрэч, яна ўжо сама па сабе селебрыці, але таксама яна зрабіла кар'еру на інтэрв'ю з селебрыці. І гэта яшчэ адна асаблівасць сям'і Маркасаў. Яны заўсёды выкарыстоўвалі селебрыці журналістыку, каб зрабіць сябе папулярнымі і амаль бяскрыўднымі. Бо, як вядома, інтэрв'ю са знакамітасцямі часта не вельмі крытычныя і, хутчэй, гламарызуюць чалавека. Have you ever seen me cry, HR? Only in front of... Ну, бачыш, нельга параўноўваць такія далёкія адна ад адной краіны, бо ўсё роўна кантэкст вельмі можна адрознівацца. Як вы уяўляеце сабе раніцу, калі даведаліся, што Лукашенка з'ехаў? Ну, слухайце, трэба ж разумець, якія абставіны былі яго ад'езду. Ці гэта быў вынік
перамоўнага працэсу паміж дэмакратычнымі сіламі і рэжымам. Ці гэта перамога, напрыклад, Украіны, і вось такія абставіны склаліся, што Лукашэнку трэба тэрмінова з'язджаць. Ці гэта па згодзе, напрыклад, з нашымі дэмакратычнымі партнёрамі. Шмат абставін, пра якіх гэта можа адбыцца. Але, канешне, я думаю, што калі такі момант надыдзе, то гэта значыць, што людзі больш-менш сабе вольна адчуваюць. Гэта будзе вялікае святкаванне ўнутры краіны. Ці гэта будзе магчымасць, што тыя людзі, якія хочуць вярнуцца, там дэмакратычныя сілы, напрыклад, там аснова могуць вярнуцца ў Беларусь, каб рыхтавацца да новых сумленных выбараў. Ну, то бок гэта розныя абставіны, але ж тое, што, як тут у фільме апісвалася, гэта будзе такая вялікая радасць, ну, я думаю, гэта тут можна быць упэўненым у гэтым. Ну што, наш фільм лепшы за «Аватара»? Канешне, лепей, бо ён зроблены рукамі беларусак. Дзякую вам, Святлана, за размову.